Аддаём пашану святому Станіславу мучаніку, які быў пастарам, які аддаў сваё жыццё за веру. І сёння за яго заступніцтвам прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асаблівым чынам будзем даручаць Божай міласэрнасці тых, хто дарагі нашаму сэрцу, асабліва Данута Буйко ў 23-ю гадавіну смерці, Вітальд Скановіч, просячы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты даў Твайму касцёлу святога біскупа Станіслава, як трывалага абаронца веры, учыні, каб мы верна захоўвалі у нашых сэрцах навуку, якую ён абвяшчаў, натхнёны Духам Святым, і праз яго заступніцтва адары нас сваёю міласэрнасцю, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні апосталы і старэйшыя разам з усім касцёлам, выбраўшы сярод сябе Юду, званага Барсабам, і Сілу, мужоў, якія былі першымі сярод братоў, пастанавілі паслаць іх у Антыёхію з Паўлам і Барнабаю, і праз іх выслалі такі ліст. Апосталы і старэйшыя браты вітаюць братоў язычніцкага паходжання у Антыёхіі, Сірыі, Кілікіі. Мы пачулі, што некаторыя з нас адправіліся без нашага даручэння і ўстрывожылі вас словамі, пахіснуўшы вашыя душы. Таму мы згодна пастанавілі выбраць мужоў і паслаць іх да вас з нашымі увіламанамі Барнабам і Паўлам, людзьмі, якія аддаюць жыццё сваё дзеля імя Пана нашага Езуса Хрыста. Мы паслалі да вас Юду і Сілу, якія абвясцяць вам тое самае словамі. Бо Дух Святы і мы пастанавілі не ўскладаць на вас болей ніякага цяжару, акрамя таго, што неабходна. Устрымлівайцеся ад ахвяраў ідалам і ад крыві, ад таго, што задушана, і ад распусты. Калі будзеце устрымлівацца ад гэтага, добра зробіце. Бывайце здаровы. Пасланцы прыйшлі ў Антыёхію і, склікаўшы людзей, аддалі ліст. Калі яго прачыталі, узрадаваліся гэтаму заахвочванню.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду славить Тебе меж народами, Пане. Буду славить Тебе меж народами, Пане. Готовое сердце мое, Пане, готовое сердце мое, я буду спевать и играть. Прочнися, душа моя, прочнися, псалтырь и арфа, я буду свитание. Буду славить Тебе меж народами, Пане. Буду славить Тебе меж народами, Пане. Буду схвалять Тебе сярод племенов. Бо до небесов великая милосердность Твоя и верность Твоя до облаков. Подымися понад небесами, Божа, понад усей землей Твоя слава. Буду славить Тебе меж народами, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я ж назвався брамі вас, каже пан, бо усьо, що чув од Отця моєго, я сказав вам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus сказал своим учням: «Вось заповедь моя, как вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не мае больше любови за тую, коли хто життя свое отдае за сябров своих. Вы, сябры мои, коли робите тое, что я наказываю вам. Я уже не называю вас слугами, бо слуга не ведае, что робить ягоны гаспадар. Я ж назвал сябрами вас, бо усё, что чу от Отца моего, я сказал вам. Не вы меня выбрали, але я выбрал вас и призначил, каб ішли и приносили плен, и каб плен ваш трывал. Каб Отец дал вам тое, чего только попросите у имя мое. Гэта наказываю вам, каб вы любили один одного». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. До Бога, який проявил до нас наибольшую любовь, коли отдал своего Сына для избавления свету, узнесем наши покорные просьбы. Молимся за паўсюдны касцёл, каб ён заўсёды трываў у верности заповеди любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодые семьи, каб их любовь умацаваная у сакраменте суженства постоянно узрастала. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых и одиноких, каб яны спознали людскую спогадлівасць и добрыню.
Цябе просім. Выслухай нас, отдал, ён пакінуў смерці ложа, уваскрос, як обяцаў. Заспяваем песню хвалы, Пане наш з мертвых паўсталы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Валадарыць над злой ночай, сила смерти нищить смерть. Бог збавитель пекла топча, адмыкае неба твердь. Заспяваем песню хвалы, Пане наш з мертвых паўсталы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Добрий Боже, глянь ласкаво на ахвяровані дари, які ми складаємо на Твоїм алтари, отдаючи пошану святому Станіславу. Нехай евхаристична ахвяра дасть нам Твое пробачення, а імені Твоєму принесе большую славу, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святога Станіслава паказаў цуды сваёй ласкі, бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, яки иди у имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Дануту, Вітальда, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над намі ўсімі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абранікам, са святымі апосталамі, са святым Станіславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарства і моц, і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Передайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Веселый
Затвів по смерті з нами, знов зажив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельну нетру звоював, усіх злочинців покарав, а грешним ласку дарував. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. 3 дні от хлані он провів, там сутяшав святих, айцов пасля собою їх повів. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. А ти як ще до одного, як збавцу бачили свого, заговорили до його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молимся. Ласкавый Ойче, умацавана найсвятшим сакраментом, покорно Тебе просим, учини, каб мы, по прикладу святого Станислава, вызнавали тое, у што ён верыў, і выконвалі тое, чаму ён вучыў як біскуп, праз Христа Пана нашага. Амен. За хвіліну будзе выставленне найсвяцейшага сакрамента, маёвае набажэнства, а зараз прыміце Божае благословенство. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог усемогутний, а Отец і Син, і Дух Святий. Амен. Тривайте у спокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все
над нами. Духу Святый Боже, Святая Тройца, один и Боже, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая,
Королева у неба взятая, молися за нас. Королева ружанця святого, королева сем'яў, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, Каб сталися ми годними обіцянням Христових. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославная заступництво Найсвятейшей завсёды Паны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусюды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Памятай о Найсвятейшей Пані Мария, что ніколи не здаралася, каб покинула того, хто до Тебе утякає. Тебе на допомогу кліча, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панні над паннами и Маці наша, імкнуся. До Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Маці слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкавя и выслухай. Амен. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу
хвала. Амен. Удостоилися атрымаць яе плён праз Христа Пана нашага. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала